Прывітанне ўсім. Мы пачынаем чарговы дэталёвы разбор у рамках праекта DataZen AI Podcast. Так, шчыра вітаю. І, ведаеце, пачнем адразу з даволі трывожнай лічбы. Вось 72% карпаратыўных праектах штучнага інтэлекту на базе так званага RAG, яны проста терпяць неўдачу. Ага. Або навогул не апраўдваюць чаканні ў першы ж год. То бок кампаніі уліваюць нейкія шалэныя мільёны ў вектарныя базы даных, будуюць гэтыя складаныя канвееры, а ў выніку што? У выніку карыстувачы сядзяць і чакаюць адказу па 10 секунд. Гэта жах. Вось дакладна. І таму сённяшняе галоўнае пытанне нашага разбору – ці сапраўдзе для кожнага праекта патрэбен гэты складаны RAG, ці можа часта дастаткова простага кэша, які яшчэ называюць KAG. Гэта вельмі своечаснае пытанне, бо індустрыя цяпер імкліва спрабуе зразумець, калі выкарыстоўваць адно, калі іншае, і як гэта ўплывае на грошы і прадукцыйнасць. Добра, давайте это раскладзём па палічках. Якую наогул праблему мы тут спрабуем вырашыць? Каб зразумець праблему тых самых 72%, трэба ўспомніць адзін просты факт. Любая вялікая моўная мадэль, яна мае статычную памяць. То бок яна не ведае нічога па-за тым, на чым яе навучылі. Менавіта. Навучанне сканчылася, вагі зафіксаваліся, усё. Яна не мае доступу до внутрішніх карпаратыўных дакументаў, не сочыць за навінамі, не ведае сённяшніх цэн на акцыі. І гэта значыцца як студэнт на іспыцы, які зусім нічога не вучыў напярэдадні. О, выдатнае параўнанне, так. І таму яму даводзіцца кожны раз бегаць у нейкую вялізную бібліятэку падчас іспыту, каб знайсці адказ на кожнае новае пытанне. Што, канешне, займае кучу часу. Так. І каштуе грошай. Паўторныя запыты да знешніх баз даных – гэта не танна, а людзям жа патрэбны хуткія адказы. І дагэтуль залатым стандартам для гэтага быў RAG, ці Retrieval Augmented Generation. Давайте крыху патлумачым для кантэксту, як ён працуе в простых словах. Калі зусім проста, мадэль дынамічна здабывае даныя звонку. Вось паступае запыт, і сістэма не ідзе адразу да штучнага інтэлекту. Яна бярэ тэкст, робіць з яго вектары, матэматычныя такія шматмерныя масівы, і адпраўляе ў вектарную базу даных. Шукаць падобныя кавалкі тэксту. Затым гэтыя кавалкі здабываюцца і склейваюцца з пытаннем карыстальніка. Вось тут пачынаецца сапраўдзе самае цікавае. Это ж цэлы канвеер, так? Алгарытмы пошуку, ранжыравання, мадэлі ўбудавання. Так, гэта канвеер з 5 ці 6 крокаў, і ён ідэальна падходзіць для дынамічных даных. Напрыклад, фінансавыя рынкі ці пастаяннае абнаўленне дакументаў у нейкім SharePoint. Але ж ёсць і адваротны бок. Калі кожны крок залежыць ад папярэдняга, сістэма становіцца вельмі крохкай. Абсалютна. Калі алгарытм пошуку адпрацаваў дрэнна, мадэль атрымае нейкае смецца і з зусім упэўненым выглядам згенеруе вам галюцынацыю. А галоўнае, гэта павольна. Насколькі павольна? Вось, глядзіце. У тэстах на наборы даных Hotpot QA, такі папулярны бенчмарк, сярэдні час адказу праз RAG быў недзе 9-24 секунды. Нічога сабе. Амаль 10 секунд на адно пытанне. Для сучаснага інтэрфейсу гэта проста вечнасць. І плюс кошт утрымання гэтай вектарнай базы для карпарацыі можа лёгка перавышаць $5000 у месяц. Так, это шмат. І вось калі 72% сістэм сутыкаюцца з гэтай складанасцю і павольнасцю, лагічна спытаць, а ці ёсць спосаб навучыць мадэль неяк запомніць усё загадзя. І вось тут, у канцы 2020 года, на сцэну выходзіць парадыгма KAG – генерацыя, дапоўненая кэшам. Гэта зусім іншы падход. То бок замест таго, каб кожны раз шукаць па кавалочках, мы што робім? Мы проста берём усю нашу базу ведаў і загружаем яе прама ў пашыранае кантэкстнае акно мадэлі. Почекайте, я тут адразу уявляю лічбы. У мадэлі ўжо типу Llama 3 і 1 або Gemini 2 Pi акно до мільёна токенаў. Калі мы будзем піхаць мільён токенаў у кожны запыт, мы ж збанкрутуем за дзень. Я таксама так падумала спачатку. Гэта была б фінансавая катастрофа. Але сакрэт CAG якраз у кэшаванні. Дакладней, у так званым KV-кэше K-value. Ага, давайте тут крыху больш падрабязна. Як это ратуе наш бюджэт? Архітэктура трансформер, на якой працуюць гэтыя мадэлі, патрабуе вылічэння 3 матрыц для кожнага токена – query, key і value. Запыт, ключ і значэнне. Каб зразумець, як кожнае слово звязана з астатнімі. Дакладна. Але фішка ў тым, што для статычнага тэксту матрыцы key і value не змяняюцца.
То бок мы можам адзін раз прагнаць наш гіганцкі даведнік праз мадэль, вылічыць гэтыя матрыцы і захаваць іх у памяці. То бок мы іх фіксуем назаўжды. Ну ці пакуль не абнавім дакумент. І калі прыходзіць новае пытанне, мадэлі трэба вылічыць толькі вектар квері для самога гэтага кароткага пытання. Слушайте, это ж літаральна як архітэктура камп'ютарнага працэсара. О, так. Растлумачце. Ну вось у нас ёсць велізарная, але даволі павольная аператыўная памяць. А прама на чіпе ёсць свуж-хуткі L1 ці L2 кэш, куды загадзя загружаецца тое, што часта выкарыстоўваецца. Атрымліваецца, кэш AG робіць тое ж самае для шыі. Якое прыгожае параўнанне. Так, вектарная база тут спрупае як павольны жорсткі дыск, а мы трымаем даныя прама ў хуткай памяці самой мадэлі. Угу. Таму правайдеры тыпу Anthropic або Google зразумелі, што ім прасцей трымаць гэты кэш на серверах. Яны цяпер даюць зніжкі да 90% на так званыя кэш-хітс. То бишь, калі мы трапляем у кэшка, то на 90% танней. Так, кропка бесстратнасці ўсяго 4 запыты ў гадзіну на мільён токенаў. Усяго 4 запыты? Ага. Калі ваш дакумент чытаюць хоць бы 4 разы за гадзіну, трымаць яго ў CAG ўжо танней, чым ганяць праз рак з вектарнай базай. Нічога сабе. А што з хуткасцю? Рак патрабаваў 9 секунд. А вось CAG у тым жа тэсце згенераваў адказ за 0,85 секунды. Вау, менш за секунду. Так, гэта паскарэнне амаль у 40 разоў, бо мы выкідаем сеткавы запыт да базы, вектарны пошук, ранжыравання, усё гэта знікае. Ну 40 разом гэта ж літаральна межа паміж тым, калі карыстальнік псіхуе і закрывае ўкладку, і калі ён задаволены моментальным адказам. Дакладна. Але вось слухаючы такія лічбы, узнікае адно вялікае пытанне. Калі CAG такі хуткі, танны і пазбаўляе ад складаных канвеераў, ці азначае гэта, што рак наогул на больш не патрэбен? Вось тут я б пярэчыла. Хаваць рак пакуль што вельмі рана. Так, чаму? Уся справа ў дынаміцы даных. Уявіце сабе фінансавага аналітыка, якому патрэбны жывыя зводкі з біржы. Цэны ж мяняюцца кожную секунду. І калі мы ўжываем CAG, нам давядзецца пералічваць увесь гэты мільён токенаў штосекунды. Менавіта. Гэта фізычна немагчыма і вельмі дорага. RAG тут адзілае рашэнне, бо ён выцягвае малюсенькі свежы факт з базы і аддае мадэлі. Ён пастаянна шукае свежае, а CAG абапіраецца на стабільнае. Зразумела. То бок для статычных мануалаў службы падтрымкі CAG ідэальны, а для жывых навін і аналітыкі толькі RAG. А як быць, калі сістэме патрэбна і тое, і іншае адначасна? О, вось гэта гібрыдныя сцэнарыі. Гэта зараз самая перадавая тэма. Давайце возьмем медыцынскага памочніка. Добры прыклад. Ёсць медыцынскія даведнікі, пратаколы лічэння, яны не мяняюцца кожны дзень. Гэта наш CAG. Мадэль імгнавенна разумее медыцынскі кантэкст з кэша. Але ж пацыенты пастаянна здаюць новыя аналізы? Вось. І калі паступае пытанне пра канкрэтнага пацыента, сістэма запускае рак, выцягвае з бальнічнай базы самыя свежыя аналізы і дадае іх да таго гіганцкага кэша з даведнікамі. Ого, атрымліваецца найлепшае з абодвух светаў. Хуткая базавая логіка і суперсвежыя даныя. А вось яшчэ ў крыніцах згадваўся такі тэрмін як турборак або HR-рак. Што это за звер? Гэта яшчэ адзін крок насустрач аб'яднанню. Вы ж казалі пра гарачыя і халодныя даныя, як у працэсаре. Так. Вось HR-рак або Hotness Aware рак бере ідзею кэшавання, але ўжывае толькі да самых папулярных дакументаў. Ёсць мільён файлаў, але ўсе чытаюць толькі 100 асноўных інструкцый. Вось гэтая сотня будзе жыць у хуткім кэше, а астатнія ў павольнай вектарнай базе. Слухайце, гэта геніальна. Але там жа был яшчэ метад proximity. Гэта наогул звучала як нейкая магія. Нібыта яны зменшылі колькасць зваротаў да базы на 77%. О, метад proximity або прыблізнае кэшаванне. Ён вырашае праблему таго, што людзі задаюць адно і тое жа пытанне разнымі словамі. Хтосьці кажа, як скінуць пароль, а хтосьці, я забыў пароль, дапамажыце. У звычайным рак сістэма б рабіла 2 асобныя доўгія пошукі. Так, а Proximity выкарыстоўвае спецыяльны алгарытм LSH – Locality Sensitive Hashing. Пачакайце, хэшаванне? Ну, звычайна ж, хэш цалкам мяняецца, нават калі коску не там паставіць. Як можна хэшаваць разныя фразы? У гэтым і фішка LSH. Гэты алгарытм стварае хэшы на аснове сэнсу.
Это такі матэматычны адбітак пальца для значэння пытання, а не для літар. Ух ты. І калі сістэма бачыць, што ў новага пытання такі же сэнсавы адбітак, яна літаральна кажа: «Стоп, мы ўжо шукалі это 5 хвілін таму», і адразу аддае вынік. Наверагодна і элегантна. Абходзіць усе этой цяжкія мадэлі ў будавання. Але ведаеце, не бывае ж бясплатных абедаў у праграмаванні. О, яшчэ как не бывае. Якія тут ёсць падводныя камяні? Што ідзе не так з гэтымі тэхналогіямі? Давайте пачнем з SAG. Самая страшная рызыка SAG – гэта састарелы кэш. У камп'ютарных науках інвалідацыя кэша наогул адна з самых складных праблем. То бок, калі даныя памяняліся, а кэш не абнавілі. Менавіта. Мадэль жа ўспрымае свой кэш як абсалютную ісціну. Яна не ўмее ў ім сумнявацца. І калі кампанія абнавіла правілы, а кэш стары, мадэль будзе спакойна і суперупевнена выдаваць галюцынацыі. І людзі ёй павераць. Ага, то бок тут патрэбны нейкі параноідальны кантроль за абнаўленнямі. А калі ўзяць гібридныя сістэмы, там, дзе і RAG, і SAG, яны не занадта складаныя? Складаныя гэта яшчэ мякка сказана. Гэта другая вялікая рызыка. Вам трэба падтрымліваць две розныя інфраструктуры адначасна. Кіраваць вектарнымі базамі, слачыць за кэшам, і яшчэ пісаць логіку, калі ісці ў кэш, а калі ў базу. Так, гэта гучыць як галоўны боль для інжынераў. І яшчэ памятаеце, часта кажуць пра праблему lost in the middle, згублены ў середзіне. О, так, гэта вельмі актуальна для CLG, дзе мы піхаем мільён токенаў у акно. То бок, мадэль не ўспрымае ўвесь тэкст аднолькава. На жаль, ёсць выразная U-вобразная крывая. Мадэль добра бачыць пачатак тэксту і канец. Але тое, што схавана недзе ў серадзіне гэтага гіганцкага масіву, яна можа проста праігнараваць. Страчвае канцэнтрацыю, як чалавек падчас доўгай лекцыі. Ха-ха, дакладна. Таму нельга проста скінуць кучу неструктураваных дакументаў у кэш і спадзявацца на цуд. Іх трэба вельмі якасна рыхтаваць. Ну, падсумоўваючы ўвесь гэты архітэктурны выбар, часта ўзнікае думка, ці не ускладняюць распрацоўшчыкі свае праекты, выкарыстоўваючы RAG там, дзе звычайны кэш мог бы выратаваць іх бюджэт. Я ўпэўнена, што часта ускладняюць, трэба проста вызначыцца, што важней для канкрэтнага бізнесу. Абсалютная штосекундная свежасць даных ці максімальная хуткасць. Але ж тэхналогіі не стаяць на месцы. Калі паглядзець у будучыню, што нас чакае? Гэтая мяжа паміж кэшам і пошукам застанецца такой жа выразнай? Хутчэй за ўсё не. З развіццем агенцкага штучнага інтэлекту або Agent TI мадэлі змогуць самі кіраваць сваёй памяццю. То бок нам не трэба будзе жорстка гэта кадзіраваць. Менавіта. Мадэль будзе мець велізарны L1 кэш з базавымі ведамі. А калі зразумее, што ёй патрэбен свежы факт, яна сама, як аўтаномны агент, пойдзе і зробіць запыт праз RAG да знешняй базы. Самастойна. І вось тут з'яўляецца яшчэ адна вельмі правакацыйная думка, каб пакінуць яе для роздуму. Калі гэта лічба дасягне мільярда. Можа, нам наогул больш не спатрэбіць пошукавыя сістэмы і інтэрнэт-запыты ў рэальным часе? О-о-о. Вы маеце на ўвазе, што мадэль проста Будзе кэшаваць увесь праіндексаваны інтэрнэт раз на дзень на лакальным сервере. нічога сабе ідэя. Так. І ўсе нашы ўзаемадзеянні з сусветнымі ведамі будуць адбывацца праз гэты маналітны імгненны кэш. Гэта сапраўды быў бы фундаментальны зрух у тым, як мы ўвогуле працуем з інфармацыяй. Вось жа ж, ёсць пра што падумаць. Ну што, на гэтым мы завяршаем наш сённяшні дэталёвы разбор. Дзякую усім, хто быў з намі. Для ўсіх, хто будуе ўласныя сістэмы і хоча паглыбіцца ў лічбы, графікі прадукцыйнасці і гэтай гібриднай архітэктуры, запрашаем прачытаць поўны артыкул, спасылка даступная тут. datazen.toppodcast.i21. І не забудзьцеся націснуць сэрцайка пад артыкулам. Так, націскайце сэрца і абавязкова падпісайцеся на праект Datazen AI Podcast, каб не прапусціць новыя інсайты. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы!